Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. Вітаю на маім канале, галоўная мэта якога супрацьдзеянне расійскай прапагандзе, а таксама дапамога воінам, якія зараз на фронте стрымліваюць рашысцкую навалу в Украіне. Масковія, сучасная назва якой Расійская Федэрацыя, ніколі не адмаўлялася ад сваіх імперскіх захопніцкіх плянаў у датычнасці да Беларусі альбо Украіны. І вайна, якую яны маскавіты ведуць супраць нашых народаў, таксама ніколі не спынялася. Мяняліся толькі форма яе вядзення альбо інтэнсіўнасць. В Украіне фармат гэтай вайны ізноў перайшоў у гарачую фазу ў 2014 годзе, калі расійскія войскі захапілі украінскія Крым, а таксама часткі Данецкай і Луганскай абласцей. У Беларусі фармат вайны ў асноўным зараз інфармацыйны. А чаго намагаюцца маскавіты ў сваёй інфармацыйнай вайне? Якая іхняя мэта? Галоўная іхняя задача – гэта забраць у нас нашую самую магутную зброю, нашую нацыянальную ідэнтычнасць. Бо народ, які памятае сваю гісторыю, народ, які ведае і паважае сваіх герояў, народ, які любіць сваю культуру і размаўляе на сваёй роднай мове, ніколі немагчыма праглынуць і растварыць у сябе. Так, можна захапіць войскамі зямлю гэтага народа, можна трымаць яго ў акупацыі, у турме, але такі народ заўсёды знойдзе, праб'е сябе шлях да волі. Маскавіты гэта вельмі добра ведаюць. І таму у сваёй інфармацыйнай вайне супраць нас яны карыстаюцца галоўнай мантрай о так званым братэрстве народаў, альбо, як яны яшчэ любяць казаць, трыедзінстве народаў. Што маецца на ўвазе? Яны, маскавіты, распавядаюць нам, ліцвінам, беларусам, альбо украінцам, тое, што яны нам ёсць нібыта нейкімі старэйшымі братамі, што мы ад іх пайшлі, што яны, маскавіты, прыдумалі нам нашыя мовы, нашай культуры, нейкі наш фальклор, што яны, маскавіты, заўсёды былі з намі разам і што яны, маскавіты, заўсёды неслі нам толькі добрае, чыстае і светлае, і што толькі з імі, маскавітамі, у нас увогуле ёсць нейкая будучыня. А я распавядаю аб тым, як яно адбывалася насамрэч і як яно адбываецца зараз. Я распавядаю аб тым, як яны, маскавіты, забівалі нашых продкаў толькі за тое, што яны размаўлялі роднаю моваю, альбо толькі за тое, што з'яўляліся носьбітамі нашай нацыянальнай ідэнтычнасці і культуры, напрыклад, навукоўцамі, паэтамі, пісьменнікамі альбо артыстамі. Як яны, маскавіты, займаліся штучнай асіміляцыяй, калі яны марылі голадам, забівалі альбо уганялі на катаргу насельніцтва цэлых раёнаў, а на іхняе месца завозілі макшан. Я распавядаю аб тым, што яны, маскавіты, неслі на нашу зямлю войны, голад, галечу, пакуты. Я распавядаю аб тым, што ў нашай агульнай гісторыі не было аніводнага перыяда, дзе яны, маскавіты, далі нашым народам хоць штосьці добрае. Я распавядаю аб тым, што агульнага паміж намі былі і ёсць толькі войны. Я распавядаю аб тым, як яны, маскавіты, Расійская Федэрацыя, у вайне в Украіне з 2014 года забілі ўжо больш за 15 тысячаў украінцаў, а мільёны зрабілі уцекачамі на сваёй зямлі, бо туды прыйшлі акупанты, яны, расійскія федэрасты. Я распавядаю аб тым, як яны, маскавіты, Расійская Федэрацыя, сёння вядзе этнацыд майго народу, аб тым, як яны намагаюцца ізноў забраць у нас нашу мову, аб тым, як яны намагаюцца ізноў перакруціць, перапісаць нам нашу гісторыю, аб тым, як яны, маскавіты, Расійская Федэрацыя зараз зацягвае нас у эканамічную акупацыю, стварыўшы так званы таёжны саюз, альбо у вайсковую акупацыю, стварыўшы той самы ОДКБ, які яны спадзяюцца выкарыстаць як юрыдычнае апраўданне свайго вайсковага ўтаргнення ў Беларусь у выпадку, калі мы, народ Беларусі,
возьмем нарэшце ўладу ў свае рукі. Яшчэ адной важнай функцыяй каналу ёсць арганізацыя збора сродкаў для дапамогі воінам на фронце. Тым воінам, якія стрымліваюць на Донбасе в Украіне зараз рашысцкую вайсковую навалу. Тым воінам, дзякуючы якім мы з вами прачынаемся пад мірным небам. І калі я кажу «мы з вами», я маю на ўвазе не толькі жыхароў Украіны альбо Беларусі. Я маю на ўвазе жыхароў усяго цывілізаванага сусвету, бо імперскія інтарэсы маскавітаў Украінаю альбо Беларуссю не абмежоўваюцца. І дзякуючы вашай падтрымке мы ўжо колькі гадоў збіраем сродкі і набываем для воінаў так неабходныя ім матэрыяльна-тэхнічныя засобы, як, напрыклад, оптыку, гэта снайперскія прыцэлы, біноклі, трубы, дальнамеры, альбо электроніку, метэастанцыі, радыёстанцыі, генератары, альбо, напрыклад, вельмі важныя квадракоптеры і яшчэ шмат чаго іншага. Дзякуючы вашай падтрымцы мы дапамагаем воінам і кожнага дня патрошку набліжаем нашу з вами перамогу. А перамога будзе. Я даведваўся. З вами Кастусь. Жыве Беларусь, слава Украіне. Далучайцеся да працы, калі вы жадаеце падтрымаць воінаў. Рэквізіты вось тут унізе пад відэа, а таксама ў апісанні да канала. Працуем!